Казімір Камейша, знаходка. Стары акоп, зацягнуты травой, ужо і мне, і памяці нязручнай пісала не чарнілам, а крывёй. Сама вайна, вучнёўскі мне падручнік, я адхінуў лапатай цёмны ком. Стары гадзіннік, што іржа не з'ела, ён паплыве іржавым ланцужком у дзень, што смерць закрэсліць не схацела. Штодзень тварыў на гэтым рубяжы, як гладзіў ён усё смяротным прасам. Ты сам, салдат, пра ўсё мне раскажы, а што не так, гадзіннік хай паправіць. Стары, даўно аслеплый цыферблат, і лічбы, што крывёй сцяклі па гліне, спыніліся, гадзіннік і салдат. А час пайшоў, а час ужо не спыніш. Сціралася жывое у парашок, кацілася агнём да небакраю. Калі такое пекла ты прайшоў, цябе спалохаць можна толькі раем. Згадаць магчыма, нельга паўтарыць, праклён не кінеш, часу наўздагонку, палаюць танкі і крывёй гарыць. Старая на экране кінаплёнка, на вышыню, якую ўжо не ўзяць, у вогненны той дзень, кашмарны самый. Праз памяці прыцэл цяпер глядзяць героя сын і сына сын таксама.